10 элементаў культуры Віцебскай вобласці ўключаны ў спіс гісторыка-культурнай спадчыны Беларусі. Нядаўна гэты пералік папоўнілі вясельныя звычаі Дубровінскага района і клёцкі з душамі, якія гатуюць на Лепельшчыне. Рашэнне было прынята на пасяджэнні Рэспубліканскай навукова-метадычнай рады па пытаннях гісторыка-культурнай спадчыны пры Міністэрстве культуры. Нашы карэспандэнты адправіліся ў Лепельскі раён і раскрылі тайну гастранамічнай спадчыны. Мы не заклікаем вас зараз хапацца за паперу з ручкай і записваць працэс прыгатавання клёцак, якія папоўняць спіс гісторыка-культурнай спадчыны Беларусі. Рэцэпт знакамітага блюда і без гэтага ведае не адно пакаленне. Нават школьніца Ліза Карабач у свае 10 год у рэцэптуры клёцак дасць фору самому вытанчанаму кулінару. Можно взять мясо и сало, нарезать его с луком, с чем угодно. Бабушка любит чистить. Ну и я маме иногда могу помочь слепить их. Гэта сучасным гаспадыням на дапамогу прыходзіць тэхніка. Раней працэс прыгатавання клёцак сам па сабе нагадваў нешта незвычайнае і займаў куды больш часу, чым непасрэдна працэс ежы. Начысціць бульбы, прычым выбіраліся клубні буйныя, нацерці, затым масу абавязкова адціскалі. Потым пачыналася самая галоўная начынка, якую гаспадыні называлі душой. Адсюль і назва клёцкі з душамі. Таму што гаспадыня ад пачатку працэса да канца працэса рабіла ўсё сама. Мяса выбіралася, дробненько крышылася, мы потым бульба адбіралася, энергетыку з гаспадыня сваю перадавала. Клёцкі з душамі былі неад'емнай стравай падчас памінання продкаў, яны выконвалі сакральную функцыю. З цягам часу клёцкі з душамі сталі гатаваць і ў выхадныя дні, калі за сталом збіралася сям'я. У Лепельскім раёне іх падавалі без хлеба і смятаны, бо атрымліваліся клёцкі вельмі каларыйнымі. Мяне маці вучыла, я навучыла свайго сына и свою невестку, тому это будет далее передаваться, тем более, что всем это подобается. Я говорю, даже у России подобаются клёцкі, усе стаять беларусамі. Рэцэпты захоўваюцца не толькі ў памяці гаспадынь, але і на старонках кніг. Сярод некалькіх дзясяткаў спосабаў прыгатавання ежы у народнай кухні Лепельшчыны захоўваюцца і клёцкі з душамі. Традыцыйныя беларускія стравы ўсё часцей з'яўляюцца ў меню рэстаранаў і кафэ. Праходзяць і тыдні нацыянальнай кухні, падчас якіх з душой гатуюць не толькі клёцкі. Віктор Праліч, Марина Романовская, Александр Петровецкий. Навіны, Лепельский район.